Бывае так, што ўсё жыццё прысвячаеш добрай справе, апошнюю кашулю на грудзях рвеш дзеля яе, а потым раз, і ніхто быццам бы і не заўважыў. З аднаго боку яно мо і правільна, бо добрыя справы робяцца дзеля дабра, а не дзеля падзякі. Але з іншага боку, калі ты мэр горада, які шмат добрых спраў зрабіў, то як жа ж на цябе забыцца? Немагчыма, праўда? Але ў плане несправядлівасцяў для Беларусі, на жаль, нічога немагчымага няма. Дык паспрабуем хоць адну з іх трошачкі паправіць, узгадаўшы светлым словам чалавека, які зрабіў Мінск сапраўдным еўрапейскім горадам 19 стагоддзя. Гаворка пойдзе, вядома, пра Караля Чапскага. Нарадзіўся ён 15 жніўня 1860 года ў радавым маёнтку Станькава у сям'і графа Эмерыка Гутан-Чапскага і Эльжбеты Майердорф. Для аматараў скарамовак даём і поўнае імя Караля пры хросце. Караль Ян Александр Эмерыкавіч Захарыяшавіч Мікалаевіч Севярынавіч Гутан-Чапскі. У Караля былі старэйшая сястра Сафія і малодшы брат Ежы, з якімі хлопчык хораша сябраваў. Караль быў хваравітым дзіцёнкам, аднак вучыўся добра. Найперш ён скончыў сямейную гімназію Святой Ганны ў Санкт-Пецярбургу, а потым гісторыка-філалагічны факультэт імператарскага Дэрбскага універсітэта. Працаваў у міністэрстве фінансаў Расійскай імперыі. Ва ўзросце 30 гадоў Караль Гутан-Чапскі заступае на пасаду мінскага гарадскога галавы альбо, прасцей кажучы, мэра. Невядома з якога перапуду, але ў 1893 годзе бацькі Караля з'язджаюць з радавога маёнтка Станькава ў Кракаў, прыхапіўшы з сабой нумізматычную калекцыю, якую бацька збіраў усё жыццё. У торбы запакавалі шматлікія медалі, ордэны вялікага княства літоўскага і Рэчы Паспалітай, якімі так захапляўся Эмерык Чапскі. Пасля ад'езду бацька пакінуў Станькава сыну Каралю, а малодшаму Ежы прылукі. Акрамя прылук, малодшаму сыну бацька пакінуў і свой бізнес, бо Караль сапраўды часта хварэў, і бацькі не верылі, што перападзе ім хоць адзін няшчасны ўнук ад старэйшага сына. Але Караль здзіўлена падняў левае брыво ад такіх навінаў і ў 1894 годзе са словамі «выкусіце» у Варшаве ажаніўся з Марыяй Пуслоўскай, дачкой буйных землеўладальнікаў і магнатаў са Слонімшчыны. Дзяцей у шлюбе нарадзілася 5, калі што. Вось вам і хваравіты. У 1894 годзе былі чарговыя выбары на пасаду мэра Мінска. Месцічы Каралю Чапскаму і прыўстаць з фатэля мэраўскага не дазволілі. Сказалі: «Сядзі, братка, куды ж мы без цябе?» Так ён на другі тэрмін і застаўся. А вось што менавіта пры Чапскім добрага ў сталіцы сталася, мы зараз распавядзем падрабязней. Трыумфальна завяршаецца будаўніцтва першага гарадскога тэатра, зараз тэатр імя Янкі Купалы. Для бедных слаёў насельніцтва ў горадзе з'яўляецца першы ламбард, бо дагэтуль людзі пазычалі грошы ў растаўшчыкоў, якія бралі за свае паслугі 60% і не абляпваліся. Ламбард жа прапаноўваў усяго 1,5%. Умацоўваецца набярэжная Свіслачы, якая ледзь што дык выходзіла з берагоў. Праводзіцца першая выстава мінскіх мастакоў. Вуліцы горада пакрываюцца брукаванкай, робіцца падрабязны план карта горада і будаўніцтва ў горадзе бярэцца пад кантроль. Будуецца нізкі базарны мост, сучасны мост праз Свіслач, які злучае вуліцу Нямігу і Богдановіча. Распрацоўваецца план падземнай каналізацыі. Трэба дадаць, што ні Масква, ні Санкт-Пецярбург на той момант такой раскошы не мелі. Акрамя таго, пад кантроль бярэцца вываз смецця з горада. А яшчэ ў Мінску было заснавана таварыства аматараў спорту, старшынёй якога стаў Караль Чапскі. У губернатарскім парку пабудавалі велатрэк і стадыён. Ніякага хакея, але неяк жылі. Непадалёк ад губернатарскага саду на сучаснай вуліцы Пуліхава праводзіліся першыя конныя забегі на іпадроме. У выходныя святочныя дні ў парку граў аркестр, выдаваліся на пракат ровары. Крыху пазней па ініцыятыве Чапскага і пры дапамозе таварыства адкрылі лядовую пляцоўку. Усё-такі без хакея ніяк. Пры Чапскім адкрываецца і першая конка. Кошт праезду на концы быў значна таннейшы за фурманаў – 3 капейкі. З'яўляюцца новыя крамы, першая ў Мінску электрастанцыя, радзільны прытулак, бясплатная амбулаторыя, прытулак для бяздомных, бібліятэка, першая тэлефонная станцыя, газеты «Мінскія губернскія ведамасці» і «Мінскі лісток». Было за што любіць Чапскага і мінскім прастытуткам. У сэнсе, ён, канешне, быў прыгожы і вусаты, але любілі яны яго не за тое. Ён ініцыяваў стварэнне шпіталя для тых, хто, так бы мовіць, не паступіў. Паводле гарадскіх паданняў, дзяўчаты так былі ўдзячны Чапскаму за гэта, што пасля яго смерці збіралі грошы на залаты бюст любімаму мэру. Мы згадалі толькі частку са зробленага нашым звышкрутым мэрам. Ён быў той яшчэ супергерой без павучыных пакусаў і бэтмабіля. З 1894 года Караль добраахвотна адмаўляецца ад заробку мэра горада і працуе на пасадзе бясплатна, а сэканомленыя грошы аддае на развіццё горада.
Былі ў караля Чапскага і мары, якім не далі магчымасці споўніцца. Яшчэ ў 1898 годзе Мінская гарадская дума на чале з мэрам Мінска падрыхтавала праект усеагульнага абавязковага і бясплатнага навучання дзяцей ад 7 да 12 год і падала гэты праект цару Мікалаю II. Цар прапанову мінскага мэра высмеяў і адхіліў, а праз 10 год расійскае земства ухваліла ідэю і пачало рэалізоўваць яе ў Расіі. Цяжкая праца, пастаянныя стрэсы падарвалі і так неасілкавае здароўе караля Чапскага, і ў 1901 годзе ён захварэў на туберкулёз. Немагчымасць весці справы ў нармальным рэжыме, пастаянныя лячэнні вымушаюць яго прадаць свой бровар у Мінску і піўзавод «Багемія», сучасная Ліварыя, і адмовіцца ад пасады мэра. Пасля сыходу з пасады караль займаецца спробамі палепшыць здароўе, лечыцца на курортах Еўропы, але гэта, на жаль, яго не ратуе. Памёр караль Чапскі 20 студзеня 1904 года ў нямецкім горадзе Франкфурт на Майне ва ўзросце 44 год. 26 красавіка яго труну прывезлі ў радавы маёнтак, дзе ён і быў пахаваны ў сямейным склепе. Пахаванне адбывалася з усімі ўрачыстасцямі, а правесці ў апошні шлях прыйшлі не толькі заможныя жыхары Мінска, але і просты люд навакольных вёсак, які вельмі паважаў Чапскага. І вось сядзім мы з вамі ў Мінску 21 стагоддзя без вуліцы караля Чапскага. Ні завулка, ні помніка, ні парка, ні скверыка, ні трохалешыну яго гонара не назвалі. Толькі нядаўна бар адзін з'явіўся, ды аліварыя малайцом, бо памятае караля Чапскага і часам уздымае пытанне наконт таго, што можна было б у справе ўшанавання памяці славутага мэра ўсё-такі паварушыцца. Але мінчукі неаднаразова ўзгадвалі караля Чапскага і жыццё пры ім. Газета «Голас правінцыі» ў 1906 годзе напіша: «Праслужы граф яшчэ пару год, і Мінск стаў бы Парыжам».